Дзень добрый, панове! Лето – цудоўная пора адпачынкаў. І я вось падумаў, а што, калі нам сёння нікуды не пайсці, ні ў якую ні вёсачку, ні мястэчка, ні ў горад, а проста ўзяць і узгадаць нашы мінулыя падарожжы па цудоўных мясцінах Берасцейшчыны. Хаця вось некаторыя, паважанае панства, сцвярджаюць, што вось выхадцы з Магілёва да назовы гэтай вёскі магілёўцы не маюць ніякага дачынення. А ўся справа ў тым, што назова пайшла ад старажытнага могільніка, могілкі, магілёўцы, што вось тут, значыцца, ёсць старажытныя могільнікі, дзе былі, значыцца, пахаваныя воіны, загінуўшыя ў баях. Вось, і такіх могілак, паважанае панства, тут вакол вельмі шмат. Тут ёсць і курганы, і могілкі. І вось недалёка ад магілёўцаў, вось каля вёскі Шпакі, захаваліся вось гэтыя могілкі. Ну і пра гэты могільнік ніхто нічога не ведае. Мясцовых жыхароў пытаўся, яны кажуць: дзеткі, не пры нашай памяці гэта ўсё было. Бог яго ведае, хто тут, кажа, пахаваны. Навукоўцы таксама сюды прыязджалі, ніякіх надпісаў на гэтых камянях, раскіданых па гэтай гары, таксама не мае. І вось навукоўцы кажуць, сфатаграфавалі гэта ўсё тут і паслалі ў Кіеў. І з Кіева прыйшоў адказ, што гэта варажскія могілкі. Вось, панове, і сапраўды, колісь вось тут праходзіў шлях з варагаў у грэкі. Тут і вёскі ж з назовамі заставаліся такія валокі, перавалокі. І зусім магчыма, што вось гэтыя могілкі яшчэ з тых колішніх варажскіх часоў. Мы ідзем сустракаць і дзень вясну, стрэлы сонца свецяць нам скрозь пыл смугу. Вечнасць правіш ты, правіш на зямлі. В наших серцах наша моц святым агні. І яшчэ адна версія вось узнікнення назовы вось гэтай Магілёўцы. Ну, расказваюць, што, магчыма, назова ўзнікла вось дзякуючы першым уладарам, вядомым у летапісах вось гэтага паселішча, а ім і з'яўляюцца шляхцічы-быхаўцы. Вось. А шляхцічы-быхаўцы адносіліся да гербу Магіла. Адсюль, кажуць, і назова гэта паселішча Магілаўцы. Ну, дарэчы, вось герб Магіла выглядае вось так.
Род быхаўцаў, паважанае панства, гэта вельмі старажытны, значыцца, ліцвінскі род, ну, беларускі. І ў Вялікім княстве літоўскім яны, значыцца, займалі высокія пасады, яны займаліся такой адукацыйнай дзейнасцю, былі добрымі ваярамі, вось, служылі добраайчыне. Но Оля гаворыць, што не заўсёды вось іхнія такія погляды супадалі з афіцыйнымі поглядамі. Я вось не ведаю, што такое утварыў, значыцца, адзін з уладароў вось магілёўцаў Самуэль Быхавец. Ну, хто я знаю, можа, дзе на ўлады сказаў слова дзе якое. Ну, самі знаеце, як же оно бывае. Ну, адным словам, загадам караля Рэчы Паспалітай, вось Янам Сабескім, вось гэты Самуэль Быхавец быў асуджаны на вечнае выгнанне. Незалежнымі меркаваннямі і самастойнасцю вызначаліся, значыцца, і асобы слабага полу у гэтым вось слаўным родзе быхаўцаў. У сярэдзіне 18 стагоддзя на ўсю Рэч Паспалітую прагучала імя Розы Быхавец. Кажуць, яна, вось, жанчына была вельмі незалежнай і самастойнай, такая вельмі неугамонная была, і яна насуперак волі бацькоў выбрала сама сабе мужа. І выбрала вельмі беднага шляхціча Адама Біспінга. А пайсці колісь насуперак волі бацькоў, ды яшчэ жанчыне, гэта было нешта з роду фантастыкі. Ну, а заснавальнікам, панове, гэтага заможнага роду быхаўцаў быў такі Мітько Быхавец. І вось у яго было 3 сыны – Васіль, Васько і Андрэй. І гэта былі баяры смаленскія. І вось за добрую, верную службу кароль, значыць, і вялікі князь Вялікага княства Літоўска Жыгімонт I стары дорыць ім вельмі шмат фальваркаў і маёнткаў, сярод якіх, значыцца, былі і магілёўцы. Ну, а адным з самых такіх знакамітых уладароў магілёўцаў з гэтага роду быхаўцаў гэта быў такі Язэп Быхавец, які, дарэчы, быў вучням знакамітага філосафа Канта. Гістарычная даведка. Язэп Уладзіслаў Быхавец нарадзіўся ў 1778 годзе. Філосаф, перакладчык філасофскай літаратуры, у тым ліку і твораў свайго настаўніка Эмануіла Канта. Скончыў галоўную школу Вялікага княства Літоўска ў 1794 годзе. Пазней займаўся ва універсітетах Франкфурта на Одары, Гётынгена і Кёнігсберга. Служыў у французскім войску з 1806 по 1809 год. Пазней у Міністэрстве справядлівасці ўрада Варшаўскага герцагства. З 1812 года падчас вайны з'яўляўся ад'ютантам неапалітанскага караля Мюрата. Марыў з дапамогай Напалеона аднавіць Вялікае княства Літоўскае. Пасля завяршэння напалеонаўскіх войнаў жыў у Варшаве. У 1817 з'ехаў у Вільню, дзе і памёр 5 ліпеня 1845 года. У Язэпа, паважаныя, быў вось трыечны брат, якого таксама звалі Язэп, Язэп Быхавец. І ён таксама быў вельмі таленавітым хлапцом. І вось ён, дарэчы, з'яўляўся камергерам у апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўска. А яшчэ ён быў кавалер ордэна святога Станіслава. Дык вось расказваюць, паважаныя панства, што гэта менавіта пры ім, пры Язэпу, значыцца, быхаўцу, вось тут, у Магілёўцах, закладалася сядзіба. Закладаўся, панове, вось гэты цудоўны парк. Парк быў закладзены ў барочным стылі. Тут знаходзіліся вялікія газоны, клумбы і кусты. Расло вельмі шмат розных кветак у адпаведнасці з порамі года. Мелася маляўнічая сажалка з белымі лілеямі, каля якой стаяў стол на гранітнай ножцы. А яшчэ ў парку была радавая капліца на высокім падмурку з вялізнымі вокнамі. Але ад капліцы нічога не захавалася. Яна была разрабавана і знішчана пасля 1939 года. А ад усяго паркавага комплексу захаваліся толькі фрагменты ліпавай алеі ды дрэўныя групы з ліственніц, соснаў, ёлак, таполяў белых ды клёнаў татарскіх. А вось у парку, паважанае панства, ў сярэдзіне 18 стагоддзя шляхцічы быхаўцы пабудавалі вось гэты палац.
І ён, я вам скажу, што нейкім дзівам, але вось, ну, з пераменамі, конечно, але дайшоў да нашых дзён. Ну, палац раней быў, правда, двухпавярховы гэты, накрыты чатырохсхільным такім гонтавым дахам. Тут яшчэ стаялі калоны былі. Ну, а ў сярэдзіне, кажуць, гэты палац вельмі быў, ну, вельмі багата і прыгожа аздоблены. Прыгажосцю вылучалася мэбля палаца ў стылі ампір, аздобленая бронзай. На сценах меліся партрэты продкаў. У зашклёных шафах значны збор саксонскага фарфоравага посуду на 100 асоб. На стенах віселі карціны, бронзавыя канделябры. Вельмі цікава былі аздобленыя більярдная, музычны салон, сталовая, кабінет, спальні, пакой для адпачынку. У іх меліся кафельныя печы, каміны. У пакоі, які насіў назоў скарбніца, меліся краты, за якім змяшчаўся вельмі каштоўны збор манет і старадаўняй зброі. Усе гэтыя каштоўнасці, панове, бясследна зніклі, а ў палацы сёння размяшчаецца больніца для псіхічна хворых. Самы вялікі пакой у гэтым палацы, панове, колісь быў. Гэта бібліятэка. Вось у гэтай бібліятэцы уся мэбля была зроблена з карэльскай бярозы. А ў нішах тут віселі жырандолі з каляровага, значыцца, венецыянскага шкла. А пасярод бібліятэкі стаяў вялізны круглы стол. Побач была канапа, кажуць, на якой магло сесціся адразу 20 чалавек. Але самае галоўнае, панове, гэта, канешне, кнігі. Тут вось знаходзілася больш за 3000 томов розных кніг і старажытных рукапісаў. І вось у 1830-е гады тут у гэтым палацы пражываў такі Александр Быхавец, які, кажуць, вельмі любіў вось пачытаць гэтыя старажытныя кнігі, пакапацца ў гэтых рукапісах, сабраных яшчэ ягонымі продкамі. І вось сярод усіх гэтых рукапісаў у бібліятэцы Александр Быхавец знайшоў такі, які яго вельмі зацікавіў. І ён яго вырашыў паказаць свайму знаёмаму гісторыку Тэадору Нарбуту. Нарбут, калі прачытаў гэта, значыцца, рукапіс гэты, то ён сказаў: «Александр, ты прывёз мне проста нейкі цуд, дай я тебе, дарагі, расцалую, ты мой». Ну, і я, кажа, абавязкова гэты рукапіс апублікую. І ў 1846 годзе Тэадор Нарбут стрымаў сваё слова і надрукаваў гэты рукапіс. Ну, а паколькі гэты рукапіс знаходзіўся ў быхаўцаў і прывёз яго да Нарбута Александр Быхавец, то Тэадор Нарбут яго так і назваў гэты рукапіс «Хроніка быхаўца». Гістарычная даведка «Хроніка быхаўца» прысвечана гісторыі Вялікага княства Літоўска ад легендарных часоў да пачатку 16 стагоддзя. Частка твора складаецца з дакументальных запісаў і гістарычных апавяданняў пра мінулае Беларусі і Літвы, гісторыю беларуска-літоўскіх княжацкіх і магнацкіх родаў, пра значныя падзеі унутранага і знешнепалітычнага жыцця дзяржавы. Дамінуючая тэма ваенна-патрыятычная. Шмат сторонок аўтар прысвяціў апісанню паходаў і бітваў. Асаблівай жывасцю і літаратурнай дасканаласцю вылучаюцца апавяданні пра адзін з паходаў Альгерда на Маскву, Грунвальдскую бітву. Прыкметна непрыязнае стаўленне аўтара хронікі да кіруючых колаў Польшчы, у якіх ён бачыў галоўных ворагаў незалежнасці сваёй радзімы. Адначасова храніст высока ставіў ролю беларуска-літоўскіх феадалаў у гісторыі Вялікага княства Літоўскага у абароне яго дзяржаўных інтарэсаў. У хроніцы быхаўца выявіліся імкненні і погляды патрыятычна настроенай часткі мясцовай шляхты, заклапочанай гістарычным лёсам сваёй дзяржавы. Напісана на старабеларускай мове, перакладзена на сучасную беларускую мову, літоўскую і расійскую. Вось лічыцца, паважанае панства, што асноўнай прычынай стварэння гэтай хронікі гэта стала вайна з Масквою, падчас якой вось Вялікае княства Літоўскае панесла такія вялікія тэрытарыяльныя страты. Ну і гэта ўсё выклікала вось у нашых патрыятычна настроеных ліцвінаў такое добрае імкненне нагадаць аб велічных гераічных старонках барацьбы з Масквою, што і наша ліцвінскае кап'ё стаяла ля сцен Масквы. Вось што. Ну і гэты вось рукапіс, ён доўгі час захоўваўся вось у Тэадора Нарбута, але калі той памёр, то рукапіс бясследна знік. Пасля смерці Александра, які перадаў хроніку
Теодору Нарбуту магілёўцы перайшлі да ягонага сына Станіслава, які з'яўляўся генералам штаба і начальнікам 5-го корпуса ў Адэсе. Ён быў жанаты на княжной Тэрэзе з роду Друцка-Любецкіх. Ну і калі Станіслав выйшаў у адстаўку, то ён разам з жонкай пераехалі сюды ў Магілёўцы. І вось тут на каталіцкіх могілках, недалёк ад магілёўцаў у вёсцы Барысікі, захавалася іхняя магіла. Вось тут, панове, і пахаваны генерал Станіслав Быхавец і ягоная жонка Тэрэза Быхавец з роду Друцка-Любецкіх. Ходзячы вось па гэтых могілках, дзе пахаваны генерал Станіслав Быхавец разам з жонкаю, тут я знайшоў яшчэ магілу аднаго генерала. Тут яшчэ пахаваны генерал артылерыі войска расійска Казіроўскі. Ну вось мясцовыя жыхары гэтай могілкі называюць ці каталіцкімі, ці польскімі могілкамі. Хаця на гэтых могілках ёсць і шмат магіл праваслаўных. І вось сярод праваслаўных магіл яшчэ знайшоў тут магілу графіні Екатерыны Мікалаеўны Горн, якая паходзіла з роду князёў Балконскіх. Раней вось тут у Шарашово варылі дзёгаць здаўна, і таму мясцовых жыхароў называлі дзегцярамі. А ў суседняй вёсцы вось рабілі апалонікі, ну ложкі такія вялізныя. І іх і па сённяшні дзень завуць апалонікамі. Тут яшчэ рабілі рашоты, значыцца іх называюць і па сёння рашотнікамі. Ну а астатнія вёскі называюць проста мужикамі. І вось і па сённяшні дзень, значыцца, шарашоўцы ганарацца вось этой назоваю дзегцяр. І дзегцяром можна называцца толькі той чалавек, які пражыў тут больш за 10 гадоў і які прыняў мясцовыя звычаі. Самы першы касцёл, паважанае панства, тут з'явіўся яшчэ пры каралеве Боне, дзякуючы менавіта ёй у 1539 годзе. Але вось падчас гэтых войнаў з Масквой ён згарэў, пасля тут зноў паставіць драўляны касцёл, і той згарэў. І толькі ў 1840 годзе мясцовыя каталікі збудавалі вось гэты новы свята-троіцкі касцёл. Ну а грошы, кажуць, на пабудову давалі шляхцічы кірнажыцкія, якія пахаваны побач з касцёлам. Ну, а ось падчас савецкай улады, значыцца, касцёл быў ператвораны ў склад. І каштоўнасці вось касцёльныя былі разрабаваны, і шмат што было вывезена вось у Мінск. І сёння гэта ўсё знаходзіцца там у Мінскім музеі. І напрыканцы мінулага стагоддзя касцёл вярнулі мясцовым каталікам. І тут ідуць зноў набажэнствы, і мясцовы люд спадзяецца на тое, што ўсё ж такі Мінскі музей верне ім скульптуры святых апостолов. Christus
Вось гэта Свято-Мікалаївська царква, якая стаіць насупраць касцёла, была пабудавана ў 1872 годзе. Ну і раней, дарэчы, у Шарашова было вельмі шмат храмаў, паважанае панства. І тут яшчэ 16 стагоддзя знаходзілася знакамітая Шарашоўская школа іканапісу. Вось. І вось сёння ў Мінскім мастацкім музеі знаходзіцца знакамітая Шарашоўская Евангелие. Там знаходзяцца некаторыя абразы з гэтай Шарашоўскай школы. І гэты музей чамусьці адмаўляецца вярнуць у Шарашова тое, што ім належыць па закону. Дарэчы, вось у гэты храм, у гэтую Свято-Мікалаївскую царкву былі перанесены каштоўнасці з той старой драўлянай уніяцкай Прачысцінскай царквы. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага паўстанцы вось тут спыняліся побач з касцёлам і царквою. І мясцовыя жыхары сустрэлі іх як сваіх родных. А пасля паўстання, пасля паразы паўстання, тут трымалі ў Шарашова арыштаваных паўстанцаў. І вось гэты шлях вядзе да вёскі Купічы, туды 3 кіламетры. І вось па абодва бакі гэтага шляху на дрэвах былі павешаны паўстанцы Кастуся Каліноўскага. Пасля іх здымалі і кідалі ў яму па 10-15 чалавек тут вось каля дарогі. І ніхто хлопцам не рабіў дамоўкі і не плакала над магілай маці. А за што забілі паўстанцаў, я вам скажу за што. Іх забілі за тое, што яны сваю бацькаўшчыну Беларусь любілі больш за саміх сябе. І за тое, што яны марылі бачыць яе вольнай, свабоднай і незалежнай. На сёння і ўсё, паважанае панства. Так што поспехаў вам, всем самага найлепшага і добрага вам летняга настрою, летняга надвор'я хорошага і хорошага адпачынку. Да пабачэння!